Трамп вяртае Лукашэнку ў вялікую палітыку. Па дарозе на сустрэчу з Пуціним на Алясцы амерыканскі прэзідэнт патэлефанаваў Лукашэнку. У мяне адбылася цудоўная размова з паважаным прэзідэнтам Беларусі Александром Лукашэнкам. Мэтай званка было выказаць яму падзяку за вызваленне 16 зняволеных. Мы таксама абмяркоўваем вызваленне яшчэ 1300 вязняў. Нашая гутарка была вельмі плённай. Для Лукашэнку гэты званок прарыў міжнароднай ізаляцыі. Фактычна кіраўнік ЗША прызнаў яго прэзідэнтам, назваў яго прэзідэнтам, чаго дасюль не рабілі заходнія краіны. Паводле Трампа, мэтай званка Лукашэнку было жаданне выказаць яму падзяку за вызваленне зняволеных. Але ў афіцыйным паведамленні на сайце кіраўніка Беларусі не было ні слова пра гэта. Тэлефонная размова прэзідэнтаў Беларусі і ЗША Александра Лукашэнкі і Дональда Трампа адбылася 15 жніўня. Лідары дзвюх краін абмеркавалі пытанні двухбаковага парадку дня, рэгіянальную тэматыку і сітуацыю ў гарачых кропках, уключна Украіну. Дасягнутая дамоўленасць працягнуць кантакты. Праўда, пазней у інтэрв'ю расійскаму агенцтву ТАСС прэсавая сакратарка Лукашэнкі адказала на пытанні пра вызваленне беларускіх вязняў. Наш прэзідэнт у адказ сказаў, што мы не спыняемся і ў гэтым кірунку працавалі і працуем. Праз дзень пасля гэтага званка Трамп яшчэ раз згадаў пра свой спадзеў на вызваленне ўсіх 1300 вязняў. І тут вялікая дылема для Лукашэнкі. Калі за візіт спецпрадстаўніка прэзідэнта США Кіта Келага былі вызвалены 14 палітвязняў, то за тэлефанаванне самого Дональда Трампа павінна быць, так сказаць, больш вялікая падзяка, больш вялікі падарунак.